каб мы, беларусы, таксама не паддаваліся ні на якую там маскальскую прапаганду і просто з першых вуст ад украінскіх експертаў бачылі, што там адбываецца. Дядя і так давним-давно сидить у в'язниці, яку сам собі побудував. Його все влаштовує. Выйсце ёсць толькі у нашай тоеснасці, у нашай такой нацыянальнай самасведамасці. Вітаємо вас в ефірі «Безвіз», програму, які ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Віта Вцільчик. І Тетяна Іванська. Таня, вельмі рада цябе бачыць. Спадарства, рада вас бачыць таксама ўжо на іншым нашым YouTube-канале Белсат Лайв, таму што перадачы без візу цяпер выстаўляюцца на Белсат Лайв. Дзякуй за вашыя прагляды, за вашыя ўпадабанні і каментары. Асцерагаю таксама, памятайце пра ўласную бяспеку, таму тут найперш як бы заклік да дыяспары падпісвацца на Белсат Лайв. Канал пра жыццё, і Украіна змагаецца за сваё жыццё. Вось літаральна ў сераду раніцай была магутная, на жаль, расійская атака. Так, і вось мы з Тацянай, калі сустракаліся, у сябе на тэлефоне ўвесь час гучыць таксама сірена. В мене весь час звучить так повітряна тривога, і попри те, що я зараз лишаюся в Варшаві, знаєш, це таке відчуття, коли ти все рівно не можеш спати вночі, тому що ти ніби в безпеці, але всі твої рідні і близькі, вони в небезпеці, і ніч навіть в Європі триває, ти списуєшся з людьми, що вони, як вони і чи вони всі в бомбосховищах. Знаємо, що в Києві на ранок середини було світла більше, ніж 19,4 тисяч абонентів. Не було просто світла. Русня не заспокоюється, вона продовжує атакувати Київ. Збили, здається, 2 десятки ракет в середу. На жаль, Левий берег так само застався без електричності. Так, власне, так, залишилися без світла, але ти знаєш, що там 5 годин і максимум, і у всіх все вже було світло. До речі, тут нават вось у Польшчы у сераду раніцай падчас трывогі ва Ўкраіне ўздымалі F-16 у паветра, таму што ракета ляцела 20 кілометраў літаральна ад Ну, власне, там і потрапляння у Львівській області. На захадзе і на поўдні ў Мікалаеве, так, гэта, ну, сапраўды бачым, што Расія не спыняецца ў сваім тэроры, і вось гэты тэрор зноў, каб проста супраць людзей узімку атакаваць там інфраструктуру ацяплення, электрычнасці, ну, што тут сказаць, як бы без каментароў. Тацяна, калі вось мы кажам пра такую тэму, якую мы сёння абралі, актуальную і для Беларусі, і для Украіны, я не ведаю, можа, ты цяпер зайздроснай будзеш пачувацца, таму што ты ўжо не адзіны прадстаўнік України у справі Білорусі. Ну, послухай, я не єдиний представник, і далеко не єдиний все ж таки була і до того. Хотілося б, звичайно, щоб і на нас звернули увагу, правда ж, на нашу програму, на те, що ми робимо і як ми відкриваємо, власне. Журналістська дипломатія. Наша журналістська дипломатія і наша така, знаєш, місія, тому що я коли домовляюся з гостями і пояснюю їм, що і як ми про що будемо говорити в програмі, я кажу, що ця програма так само показує, до чого призводить панування руського міра, наприклад, на прикладі Білорусі. І ми це тут дуже чітко бачимо, так, як відбувається стагнація в Лукашенківській Білорусі. І про це ми говоримо. Але не було, власне, ілюзій ні у кого з нас, і каб українці розуміли, що відбувається у Білорусі, сапраўды, до чого довело, ось, як Таня каже, панування гэтай расейшчыны. Ось, а з другого боку, каб ми, білоруси, так само не піддавалися ні на яку там маскальську пропаганду, і просто, ну, з перших вуст ад українських експертів бачили, що там відбувається, що так, сапраўды, ёсць там праблемы і так далей, але вось як людзі у свабодзе вырашаюць свае пытанні. Ну, але ти знаєш, тема все ж таки, так, ми не єдині тепер представники, але тема для мене цікава, тому що мені, от, власне, дуже цікаво, як цей діалог, про який ми сьогодні будемо говорити, буде вибудовуватися. Яким чином і як українці почнуть говорити навіть через дипломата з білорусами, і головне, з якими білорусами. Це правда для мене дуже цікаво, тому що, знову ж таки, коли йдуть обстріли, коли є загроза, коли є ядерна зброя на межі з Україною з боку Білорусі, то виникає багато питань. МЗС України призначила амбасадора у асаблівых даручэннях у справе Беларусі. Ім стаў Ігор Кізім, які донядаўна яшчэ быў амбасадарам Украіны ў Менску. Чым ён будзе займацца, мы запыталіся у экспертаў. Давайте паглядзім невялікі сюжэт, а потым вернемся да абмеркавання. Здравствуйте. Здравствуйте. Я с вами. Амбасадар Украіны ў перыяд добрых міждзяржаўных дачыненняў
У час іх абвастрэння ў 2020 годзе, калі лукашэнкаўскія памежнікі аглядалі дыпламатычную машыну, парушаючы Венскую канвенцыю, Мы начинаем дипломатическую войну. Вы хотите этого? і падчас вайны рэальнай, якую Расія распачала з нашай тэрыторыі. Цяпер Ігар Кізім ізноў амбасадар, але не ў Беларусі, а для асаблівых даручэнняў у справе Беларусі. У пералік маіх абавязкаў, сярод іншага, уваходзяць пытанні, звязаныя з дэмакратычнымі сіламі Беларусі як часткаю беларускага грамадства, якая выступае супраць палітыкі цяперашняга кіраўніцтва Беларусі, асабліва ў справе падтрымання расійскай вайсковай агрэсіі супраць Украіны. Ігар Кізім быў амбасадарам у Менску з 2017 да 2023 года. Яго адклікалі ў Кіеў пасля сустрэчы Александра Лукашэнкі з кіраўніком гэтак званай ДНР Дзянісам Пушыліным. На фронте, как у нас там дела. Цяпер афіцыйны Кіеў пайшоў услед за іншымі еўрапейскімі краінамі. Раней пасады спецпрадстаўнікоў у справе Беларусі ўвялі Польшча, Літоўская рэспубліка, Эстонія і Швецыя. У беларускіх дэмакратычных сілах з надзеяй успрынялі навіну пра новае прызначэнне Ігара Кізіма. Он служил в армии срочную службу, он служил в Борисове в Печах, был старшим сержантом. Ну, очень хорошо относится к Беларуси и к белорусам и понимает ту ситуацию, что происходит сейчас в Беларуси. Я считаю, самый грамотный человек, который мог бы быть по Беларуси. Ігар Кізім можа дапамагчы развязаць праблемы. Найбольшы запыт ад беларусаў ва ўкраіне – гэта легалізацыя і разблакаванне банкаўскіх рахункаў, зазначае Геннадзь Манько. Палітолог Яўген Магда, які першы публічна прапанаваў увесці пасаду спецпрадстаўніка ў справе Беларусі, засцерагае ад заўчаснага аптымізму. Сярод пытанняў ідэя абмену палітычных вязняў на ваеннапалонных беларусаў ва ўкраіне, якія ваявалі на баку Расіі. Пан Ігор Кізім, ён фактычна сам уручаў Денису пасведчанне пра закардоннага украінца, то бок, ён ведае, прынамсі, што Денис мае такі піетэт да Украіны. Летась падчас канферэнцыі «Шлях да волі», якую зарганізаваў полк Каліноўскага, Ігар Кізім вельмі асцярожна пракаментаваў гэтую ідэю. Палітолог Яўген Магда звяртае ўвагу, што амбасадар Ігар Кізім можа весці размову як з прадстаўнікамі рэжыму, гэтак і дэмакратычных сілаў Беларусі. Разам з тым палітолог не выключае перспектывы разрыву дыпламатычных стасункаў паміж Украінай і Беларуссю. Прычынаю можа стацца планаванае адкрыццё рэжымам консульства ў расійскім Ростове-на-Доне, якое, імаверна, будзе абслугоўваць акупаваныя Расіяй украінскія тэрыторыі. Ну, бачиш, я десь теж не поділяю такого ось цього завчасного оптимізму. Я десь підтримую пана Євгена Магду. Тут треба бути і уважним, і десь послідовним, і не поспішати. Ти, як білорус, що вбачаєш в цьому призначенні? Перадусім, я звярнуў увагу на тое, што Украіна пайшла ўслед за іншымі еўрапейскімі дзяржавамі. Так? Тое самае раней зрабіла Польшча, Літоўская рэспубліка, нашы суседзі, таксама Эстонія, Швецыя. І вось цяпер Украіна таксама вырашылася на тое, што трэба зрабіць такого спецыяльнага прадстаўніка ў рангу амбасадара ад імя МЗС, які будзе размаўляць з беларусамі. І гаворка, што не толькі з рэжымам, так, але таксама з беларускім грамадствам. Я лічу, што гэта так ці інакш вельмі пазітыўны момант, таму што чалавек, амбасадар, гэта які мае рэальна прамую лінію, як мінімум з міністрам так, замежных справаў. І гэта азначае, што калі вось ёсць нейкія канфліктныя моманты, ці калі ёсць нейкія проста пытанні, якія трэба хутка вырашаць, вось ёсць чалавек адказны так, за гэтую камунікацыю, гэта вельмі важна. Тут питання все ж таки, як це буде вирішуватися? Ну, я поки що механізму не бачу. Ну, запытаемся таксама у Давай экспертаў, запытаем што таксама чакаюць з беларускага боку. Вось з намі на сувязі намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, прадстаўніку ў міжнародных справах Валер Кавалеўскі. Спадар Валер, вітаю вас. Чаго вы чакаеце ад прызначэння спадара Ігара Кізіма на пасаду амбасадара у асаблівых даручэннях у справе Беларусі? Ну, найперш адзначу, конечно, что это вельмі станоўчая навіна, і сам Ігор Кізім становіцца важным інстытутам для падтрымання адносінаў з Беларусю. І тут я адзначаю, што калі раней не вялося пра дэмакратычную Беларусь увогуле, пра такія кантакты, то цяпер гэта ёсць. Нават калі тут паміж радкоў мы чытаем, што будзе захоўвацца таксама магчымасць кантактаў з рэжымам Лукашэнкі, тым не менш дагэтуль не было прапісана, што
будуць кантакты з дэмакратычнымі сіламі, таму разглядаю гэта як вельмі станоўчую навіну, і я тут аддаю належнае украінскім экспертам, што яны ініцыявалі гэта і давялі гэта да рэалізацыі гэтую ідэю. Таксама памятаем, што спадар Кізім будзе часткай цяпер такога пула спецпрадстаўнікоў з розных краін. Яны могуць называцца па-рознаму, але тым не менш у іх ідэя адна. Адстошваць, што робіцца ў дэмакратычным руху Беларусі, падтрымліваць кантакты, шукаць практычныя рашэнні да тых праблем, з якімі сутыкаецца Беларусі на тле крызісу у нашай краіне, а таксама шукаць, што можна зрабіць для таго, каб дапамагчы беларускаму народу ў барацьбе за вызваленне Беларусі ад дыктатуры і ад расійскай прысутнасці, якая становіцца ўжо удушлівай проста для нашай краіны. Пане Валерію, ну от добре, він буде шукати шляхи вирішення, починається якийсь певний діалог, але що це дасть білоруській опозиції і що дасть ось цей діалог? Тому що країна Білорусь, Лукашенківська Білорусь, ну це практично ГУЛАГ, це Акрєстіна, повна країна, це вже просто Акрєстіна. Ну що дасть цей діалог саме демократичній Білорусі, представникам опозиції? Що він дає? Ну, найперш я скажу, што гэты дыялог павінен даваць абодвум бакам практычныя вынікі. Мы працавалі над спісам прапаноў ужо вельмі давно, ад 22-го года, калі толькі адкрылася наш офіс прадстаўніцтва ў Кіеве, дзе ў той час знаходзіўся і я, быў падрыхтаваны спіс такіх прапаноў, ён дапрацоўваўся раней, зараз ён будзе актуалізавацца для новага кантакту, але ідэя адносінаў заўсёды ў тым, чтобы яна прыносіла карысць абодвум бакам. То бок, так для нас важна падтрымліваць адносіны з Украінай, гэта умацоўвае нашу суб'ектнасць, гэта забірае прастору ў Лукашэнкі, але мы таксама абсалютна перакананы ў тым, што гэтыя нашыя адносіны, нашае супрацоўніцтва будуць таксама дапамагаць і Украіне ў іх барацьбе. Бо Украіна заявіла, што менавіта дэмакратычная, вольная Беларусь з'яўляецца інтарэсам Украіны, бо ніхто не хоча больш у Украіне бачыць новую атаку, новае ўварванне з тэрыторыі Беларусі. Пры Лукашэнку гэта магчыма, калі будзе дэмакратычная Беларусь, яна зможа даць рэальныя гаранты бяспекі для Украіны і больш ніколі не дазволіць таго, што мы зараз побачили. Я хочу уточнити, пане Валерію, так от, коли буде демократична Білорусь, а зараз ось ця співпраця, ось цей діалог, він зможе зупинити Лукашенка з Путіним, якщо вони вирішать піти з території Білорусі? Ну, зупиніти Лукашенко і Путіна, звісно, може комплекс заходів, і тут одним тільки діянням і словом їх не спинити. Тут важливо, звісно, створити коаліції з іншими державами. Ёсць гэтыя коаліцыі і ў беларускага дэмакратычнага руха, ёсць яны і ў Украіны. І я магу запэўніць вас, што адным з самых частых пытанняў, якія мы чуем на сустрэчах з замежнымі палітыкамі, лідарамі дзяржаў, ёсць пытанне: калі вы будете кааперироваться з Украінай, у вас агульны вораг, мы гэта ўсё бачым. Калі мы хочам дасягнуць поспеху ў гэтым, то Украіне і Беларусі трэба працаваць над гэтым разам. Людзі, дзяржаўныя дзеячы, дыпламаты, эксперты па-за межамі нашага рэгіёна вельмі добра гэта разумеюць і вельмі часта здзіўляліся, чаму да гэтага часу у вас няма больш-менш афіцыйных такіх адкрытых адносінаў паміж Кіевам і дэмакратычным рухам Беларусі. Таму абсолютно перакананы ў тым, што для нас гэта станоўчы крок. Тыя дзеянні, якія будуць зробленыя на гэтым шляху, яны яшчэ будуць абмяркоўвацца з украінскім бокам. Тут я не спяшаўся заяўляць нейкія канкрэтныя ідэі. Менавіта для гэта мы зараз будзем праводзіць кансультацыі, будзем выпрацоўваць тыя планы дзеянняў, якія мы можам зрабіць. Скажу, напрыклад, што зараз я збіраюся ў Нью-Йорк на тыдзень мерапрыемстваў, прысвечаных другой гадавіне ўварвання ва ўкраіну, і там таксама ўзаемадзеянне з украінскім бокам было б вельмі дарэчы, калі бачылі, што Беларусь і Украіна сапраўды знаходзяцца ў адным месцы і змагаюцца з адным ворагам.
Мгм. Спадар Валер, вось вы кажаце пра тое, што пакуль не спяшаецеся агучваць пэўныя ідэі аб супрацы. Разам з тым, усё ж такі вы таксама раней працавалі ў Кіеве, перадавалі спіс прапановаў ад беларускага боку украінскім уладам. Цяпер вось калі Ігор Кізім прызначаны на пасаду амбасадара, скажыце, калі ласка, усё ж такі якія такія першыя прапановы ёсць ад аб'яднанага пераходнага кабінету ўкраінскай дзяржаве? Я не буду называть конкретные прапановы, назову тыя кірункі, па якіх мы будзем зараз рухацца. Тут, конечно, і практычныя пытанні, якія турбуюць беларусаў в Украіне. Это міграцыйная палітыка, это банкаўскія рахункі. Вельмі важна было б дапамагчы беларусам у гэтых пытаннях. Гэта таксама і пытанні, звязаныя са статусам добраахвотнікаў. Таксама тут цэлы набор, цэлы комплекс пытанняў, якія трэба было б вырашаць. Это тое, што блізка для людзей, тое, дзе мы маглі б дапамагчы, калі б мы працавалі разам з украінскім бокам. Таксама, калі казаць пра міграцыйную тэматыку, тут ужо ускосна можна узгадаць і пашпарт Новай Беларусі, нацыянальны пашпарт Беларусі, і дзеля гэта таксама варта было б развіваць гэты дыялог. У нас да гэтага часу фактычна не было такога наўпроставага абмена інфармацыі, але мы разумеем, што для рэжыма Лукашэнкі прызнанне гэтага пашпарта, тым больш з боку Украіны, было б наймацнейшым ударам. Яшчэ адзін момант. Вось таксама пра гэта. Ёсць аргументы на карысць такога руху, і Украіна можа быць нашым партнёрам. Аднак гэта ўсё пытанне для абмеркавання, абмену думкамі, наколькі гэта своечасова і як гэта можна зрабіць. Калі казаць пра палітычнае супрацоўніцтва, то, конечно, для нас важна выходзіць адным фронтам, там, дзе мы можам рабіць такія важныя палітычныя камунікацыі. Міжнародныя арганізацыі найперш. Супрацоўніцтва з еўрапейскім звязам, у Радзе Еўропы, у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у АБСЕ. Гэта тыя самыя месцы, калі наш голас, калі мы яго злучаем, Беларусь і Украіна, гэта тая сітуацыя, калі 1+1 робіць 5. Бо гэта крытычная сітуацыя для ўсяго рэгіёна, і тое, што робіць Украіна, і тое, што робяць беларусы, надзвычай важна для будучага менавіта дэмакратычнай вольнай Еўропы. Спадар Валер, я вось таксама летась прысутнічаў як журналіст на канферэнцыі, якую арганізаваў полк Кастуся Каліноўскага, і там былі таксама сярод гасцей украінскія палітыкі, дэпутаты Верхоўнай Рады. Нават вось памятаю, што адзін з дэпутатаў агучыў такую ідэю, каб лічыць беларускіх рэйкавых партызанаў, якія рабілі сабатаж на чыгунцы, дзейнічалі супраць расійскай арміі, якіх засудзілі на страшэнныя тэрміны, часам гэта 21 год турмы. Камусьці нават калені прастрэльвалі, каб лічыць іх як камбатантаў ваенных дзеянняў на баку Украіны, так, таму што яны таксама дзейнічалі ў інтарэсе Украіны, вось і за гэта ахвяравалі нават доўгімі гадамі, так, гэтай свабоды. Таксама раней гучала ідэя аб тым, што вось, ну, давайце паспрабуем абмяняць вось тых беларусаў, грамадзянаў Беларусі, якія ваявалі на баку Расіі, якія асуджаныя ва Ўкраіне, абмяняць іх на палітвязняў у Беларусі, у рэжыму Лукашэнкі, так выменяць. Ну, і зноў тут і гаворка і пра рэйкавых партызанаў, і, напрыклад, пра журналіста згадвалі ў сюжэце Дзяніса Івашына, які мае пасведчанне замежнага украінца і працаваў для украінскага медыа. Ці штосьці вось у гэтай матэрыі вы, як дыпламат таксама прафесійны, бачыце, ці гэта ўвогуле рэальна зрушыць з месца? Таму што сам Ігор Кізім тады падчас канферэнцыі ў кулуарах казаў, што ну, гэта дастаткова складана, бо гэта зноў-такі нешта, павінна быць нейкі такі прэцэдэнт, так? То бок, ну, ён такога як бы сабе не ўяўляў, ён такога раней не бачыў. Конечно, для нас гэта вельмі балючае пытанне, што тычыцца военнапалонных, што тычыцца рэйкавых партызанаў у самой Беларусі. Але мы таксама ведаем ужо па досведу вось гэтай вайны, якая складаная кожная аперацыя па абмену военнапалоннымі. І наколькі тонкая гэта праца, і наколькі старанна спрабуюць абодва бакі нічого не публікаваць, нічого не расказваць і нават не абмяркоўваць падобныя абмены да таго моманту, пакуль яны не адбыліся. Таму я все ж таки пакінуў гэтую тэму па-за дужкамі. Я б не хацеў тут неяк паўплываць негатыўна на гэтую размову, але тэма пазначана, яна важная. Што б я тут дадаў да гэтага, это тое, што акрамя рэйкавых партызанаў сотні беларусаў знаходзяцца ў турмах, таму што яны падтрымліваюць Украіну, падтрымлівалі Украіны словам, справай, грашамі.
тым ці іншым чынам яны паказвалі, што яны на баку беларускага народа. Я думаю, што нават на ўзроўні палітычных камунікацый было б вельмі важна, каб украінскі бок адзначыў, прызнаў гэта, падтрымаў людзей нават маральна, што іх ахвяра, што іх унёсак у гэтую перамогу, яны заўважаныя, што яны ацэнены. Гэта як адзін з такіх крокаў, якія, здаецца, яны не з'яўляюцца матэрыяльнымі, штосьці такое, што можна закрануць, штосьці можна ўзяць у рукі, але мы ведаем, што кожнае слово, які вымаўляе прэзідэнт Зеленскі пра вольную Беларусь, якая змагаецца за свабоду. Вось за гэтыя 2 гады все тое, што мы чулі ад яго, яно выклікае рэальны энтузіазм у беларусаў. І Власне, гэта тое самае месца. Так. я хотіла от останнє питання задати вам. Чи є вже реакція з того боку? Ну, я знаю, що ви так чи інакше спілкуєтеся з людьми, які залишилися в Білорусі. Знаю, що так само є свої люди в режимі Лукашенка, та, які там чекають, коли цей режим впаде, але тим не менше з ним поки що співпрацюють. От яка реакція у режиму Лукашенка? Чи є у вас якісь відомості? Ну, вы ведаеце, тут нават без такіх інсайдаў мы разумеем, што рэжым Лукашэнкі адчувае, што ён губляе тэрыторыю для міжнароднага супрацоўніцтва, пры тым, што гэтую тэрыторыю адбірае дэмакратычны рух Беларусі. І абсолютна гэта важна для таго, каб працягваць нам свой наступ на гэтай пазіцыі, умацоўваць сваю суб'ектнасць і аслабляць суб'ектнасць Лукашэнкі. Канешне, гэта будзе выклікаць незадаволенасць, канешне, гэта таксама і у пэўным сэнсе будзе ўплываць на пазіцыю Лукашэнкі візаві Украіны, бо ён разумее, што Украіна, як гэта было раней, больш не з'яўляецца такім, як на кручку, таму што Лукашенко фактычна пасля 22 года, пасля ўварвання, паставіў Украіну ў такі стан, што калі вы будете рабіць нейкія неправільныя рухі, то вы заўсёды павінны рыхтавацца да магчымага паўтору сітуацыі 24 лютага, што з Беларусі будуць ляцець ракеты. Зараз мы бачым, што Украіна пайшла далей, і Лукашэнкі сітуацыя, калі ён разумее, што яго блеф больш не працуе. Бо апрыёры мы разумеем, это фундаментальная рэч, што Лукашенко сам не прымае рашэнні датычна таго, што будзе рабіцца супраць Украіны. Рашэнні прымае Пуцін. Лукашенко тут ці выканаўца, ці проста сведка таго, што робіцца з тэрыторыі Беларусі. Я тут аддаю належнае кіраўніцтву Украіны, што яны пайшлі на гэты такі рашучы, канкрэтны і вельмі разумны крок з прызначэннем спецыяльнага пасла. А тым больш, што вось многія эксперты казалі пра тое, што калі Лукашенко не паслаў беларускую армію, так, у 22-м годзе, што гэта не ягоная заслуга, а заслуга народу, які проста быў абсалютна супраць гэтай вайны. І вось цяпер бачым, што Украіна на такім інстытуцыйным узроўні таксама заўважае вось важнасць беларускага народу. Спадар Валер, вялікі вам дзякуй за тое, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў Валер Кавалеўскі, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і прадстаўнік у міжнародных справах. Я не просто так задала питання, що чути від прибічників режиму. Ось пан Валерій каже про те, що Лукашенко відчуває, що він втрачає свою міжнародну присутність. Так, дядя і так давним-давно сидить у в'язниці, яку сам собі побудував. Його все влаштовує. Його все влаштовує. Я поки що не розумію, що це дає. От чесно. Чи повинен бути діалог якийсь дипломатичний з демократичними силами? Так, повинен. Чи повинні ми захистити добровольців, які гинуть за Україну? Обов'язково. Щодо банківських рахунків, ну тут є питання, тому що ти ж пам'ятаєш, коли почали росіяни тікати з Росії, як вони почали відкривати рахунки в Казахстані, в інших країнах. Тобто тут теж може бути таке, що деякі прибічники, наприклад, Лукашенка, так, які йому служать, можуть виїхати, відкрити тут рахунок, а далі служити режиму Лукашенка. Тобто, ну, я так розумію, тут може бути довга історія. Ну так, але так само ёсць дзесяткі тысячаў грамадзянаў Беларусі, якія жывуць ва Ўкраіне, якія нават чакалі ад рэжыму і потым не могуць атрымаць, напрыклад, заробак альбо весці нейкі свой бізнес. Гэта сапраўды вялікая павутовая праблема. Отут, мені здається, так, буде ретельно. Добра, што ёсць гэты прадстаўнік. Спадзяюся, што гэтыя пытанні будуць вырашацца, каб не было гэтай адказнасці такой калектыўнай за рэжым, каб усё ж такі гэта ў індывідуальным парадку вырашалася. Спадарства, вось Тацяна ўжо анансавала, што буде у нас український експерт. Давайте ми привітаємо Євгена Магду, політолог разом з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас, а слава Україні.
Слава Україні, героям слава і живе Білорусь. Жыве вечна. Гаспадар Яўген, вось толькі хацелася б яшчэ дадаць для нашых гледачоў, што менавіта вы упершыню публічна агучылі ідэю аб тым, каб быў такі спецыяльны прадстаўнік Украіны ў кантактах з дэмакратычнай Беларусю. І вось цяпер, ну, можна сказаць, што ваша ідэя, ну, ажыццявілася, так? Так, але хочеться одразу, от у мене, дивіться, у нас був попередній гість, я завершила питанням, чим це загрожує Лукашенку? Ну, тобто, чи є якісь відомості, чи вони цього злякалися, чи не злякалися, що це дає? Вам, я з цього питання до вас, пане Євгене, заходжу. І як це впливає, ось цей представник, на режим Лукашенка? Чи це допоможе його скинути? Чи Лукашенко чогось боїться взагалі? Тому що попередній наш гість сказав про те, що він втрачає міжнародну присутність. Так він давним-давно її втратив, і його це не хвилює. Для нього важливо зараз Путін, ну і стає важливим Китай. Що дає оцей представник, ось цей діалог? І чим загрожує Лукашенку? По-перше, ніщо не може зупинити ідею, час якої настав. І тепер Це правда. я, очевидно, маю говорити про ідею зміни влади в Білорусі. Тобто для того, щоб Лукашенко пішов, і будемо спільними зусиллями докладати відповідних кроків до цього. Але, якщо говорити серйозно, по-перше, у низці країн, які є сусідами Білорусі, які зацікавлені в Білорусі, є такі представники. Ми зараз можемо довго говорити про те, як формально називається посада Ігоря Кизима, але для мене важливо, що є людина, яка несе безпосередню відповідальність виконавську, якщо хочете, за побудову відносин з білоруською спільнотою. І тут сам статус посла з особливих доручень, він передбачає, в принципі, не лише діалог з білоруськими демократичними силами, але і за можливості діалог з Мінськом. Адже дипломатичні відносини між нашими країнами досі існують. Угу. І якщо, наприклад, станеться ситуація, що Лукашенко зникне, чи він відійде в кращий світ, то що завадить? Ну, ми не можемо бажати смерті іншій живій істоті, Я можу. тому я вважаю, що в даному випадку це не в нашій волі. Так от, я думаю, що в такому разі якраз Ігор Кизим має стати тим переговорником, який буде вести діалог з можливим білоруським президентом номер 2. У мене немає ілюзій з приводу того, що ним може стати представник чи представниця демократичних сил. Лукашенка в осяжній перспективі може змінити лише Лукашенко 2.0. Але це вже буде інший суб'єкт з іншою історією. Чи боїться чогось Лукашенка? Ви знаєте, я уважно стежу за його заявами, Я прочитав книжки Олександра Федути і Валера Карбалєвича. Шкода, немає більш свіжих біографій політичних Лукашенка, але я думаю, справа дуже проста. Лукашенко не змінюється просто, розумієте? Він продовжує сьогодні говорити одне, завтра друге, післязавтра третє. Це може, перепрошую, вибачте на слові, задовбати кого завгодно. Тому ніяких змін тут немає і ближчим часом в осяжній перспективі не буде. Лукашенко дійсно працює через Москву, але, як це не парадоксально, саме борсання Лукашенка в нинішній ситуації зберігають Білорусь від більш активного поглинання Росії. Я думаю, що Лукашенко усвідомлює той факт, що якщо він погодиться на поглинання Росією в Білорусі, він виявиться непотрібен, його викинуть дуже швидко на смітник. Спадар Яўген, разам з тым, вось Валерый Кавалеўскі казаў пра тое, што цяпер ёсць прадстаўнік ва ўкраіны, які будзе кантактаваць з дэмакратычнымі сіламі, і ён далучаецца да пулу гэтых прадстаўнікоў, вось там з Польшчы, з Літвы, Эстоніі, Швецыі, гэтак далей. Вы таксама казалі пра гэтую ідэю. Ці сапраўды гэта азначае, што Украіна неяк кардынальна змяняе стаўленне да Беларусі і таксама да беларускага народу, як да суб'екту? Ми це будемо бачити не по словах, а по справах. Не забувайте, що ми живемо не в магічному світі, де від одного призначення зразу все змінюється. Ні, так не буває. Ігор Кизим працював в Білорусі
І там він на цьому сам наголошує, що він контактував з офіційними особами як офіційна особа. Зараз коло його повноважень суттєво розширилось. Білоруські демократичні сили, на мою думку, значно складніші, ніж виглядають на перший погляд. І тому треба, відповідно, час певний на те, щоб вивчити. Я не кажу, дайте йому 100 днів, бо зараз немає в умовах війни 100 днів. Але дайте людині хоча б пару тижнів для того, щоб зрозуміти, що, як, хто, які, отримати перші особисті враження, зрозуміти. Я думаю, що Ігор Кизим спілкувався з різними людьми, говорячи про ситуацію в Білорусі, але тепер йому треба отримати власні враження і вибудовувати власну офіційну позицію посла з особливих доручень. На відміну від мене, від інших експертів, він представляє державу Україна, і його заяви, дії, кроки мають бути відповідними. Мгм. Я, пане Євгене, хочу все ж таки ось до самого формулювання, так, ось посади і чим має займатися пан Кізім. Ось він має говорити з демократичною частиною суспільства. У мене питання, як Ні, він і буде. такого, вибачте, пані Тетяно, Ага. такого немає. Так. Розумієте, не може дипломат говорити тільки з демократичною частиною, а з автократичною не буде. Тобто не може в країні з 1000 кілометрів кордону не можна призначити окремого дипломата, який буде говорити з демократичними силами і тими, хто поїхав, а це максимум 10% від населення Білорусі. А іншого дипломата призначити того, хто буде говорити з іншими 90%. Ні, так не буде. Ну, Я в думаю, посаді ж що- так звучить. Ні, посада називається посол з особливих доручень. Крапка. Мгм. Далі це вже ми з вами, як Інтерпретації, експерти, журналісти, дописуємо, що по Білорусі. Ну так, бо Немає господар такого. Ігор Кізім сам якби сказав про те, що сярод яго кампетэнцыю адна з іх. Так, гэта размаўляць з дэмакратычнай часткай грамадства. Адзін гаспадар Євген, дазволю сабе трошки вас паправіць, калі кажам пра 90-10%, гэта не карэлюецца з падтрыманнем Лукашэнкі ці не падтрыманнем, толькі карэлюецца з тымі, хто Так, жыве ў ні, Беларусі я- альбо жыве па-за ні, межамі Ні, Беларусі. я кажу рівно про те, хто поїхав з Білорусі і хто залишився всередині країни. І я розумію, що люди, які залишились всередині країни, це далеко не всі далеко не всі вони прихильники Лукашенка, тому що сотні тисяч людей, які виходили в серпні 2020 року і пізніше на вулиці, вони нікуди не зникли, і всі вони не виїхали. Точно так само, як і ті, хто виїхав, вони не всі є однозначно активними прихильниками демократичних сил. Вони Мгм. просто вирішили не жити на території Білорусі. Це, власне, їх право. От. Я тому проти якихось широких узагальнень. Я за те, щоб ми, як Україна, транслювали власний досвід на тих, хто перебуває за межами активного впливу білоруської і російської пропаганди, і ці люди, які проживають на сьогоднішній момент за територією Білорусі, активно розповідали про те, що відбувається в Україні своїм іншим друзям, сусідам, родичам, які залишились на території Білорусі. Мгм. Ну і власне, коли ми говоримо про білорусів, які живуть в Україні, як ви вважаєте, яке найперше питання буде вирішено? Чи все ж таки, так як зараз війна і багато білоруських добровольців зараз воюють, чи будуть зараз тут захищені в першу чергу їхні права? Чи ось це буде перше питання? Захист білоруських добровольців і їхніх інтересів – це було б логічно. Мгм. Я вважаю, що Україна має зробити більш рішучі кроки, щоб продемонструвати, що вона прагне збільшення кількості білоруських добровольців в лавах Сил оборони України. Раз. Друге. Ми маємо запровадити на офіційному рівні використання словосполучень «білоруси» і «лукашисти». Тобто це має звучати в марафоні «Єдині новини». Мгм. Якщо хочете, можемо, щоб нікого не ображати, говорити, що з одного боку є русські со знаком качества, як казав Лукашенко, а з іншого боку є білоруси, справжні європейці. О, мені це здається, теж так буде краще, так. Абсолютно правильний поділ. Ми маємо надавати тим білорусам, які хочуть і які будуть втрачати паспорти, маємо спрощувати можливість реєстрації проживання в Україні після відповідних перевірок всього іншого. Мгм. Тобто
проблем насправді багато. Не всіма ними має займатися дипломат. У Ігоря Кизима не такий великий, я думаю, апарат помічників і тих, хто з ними працює. Я ж кажу, не чекайте від одного призначення дива. Тому що моя теорія 1000 кроків передбачає, що ми маємо всі робити ці кроки, розумієте? А не один Ігор Кизим чи Тетяна Іванська робити 1000 кроків одноосібно. Ні, так не буде. Так це нереалістично. Ну, поки що, знаєте, все ж таки 1000 кроків добре тим, що це є шлях, а шляхом завжди варто йти. І добре, що ми стали ось на цей початок цього шляху. На порозі стоїмо, щоб вийти з дому і пройти цей шлях. Ні, ми вже йдемо цим шляхом О, певний час. бачите, я тут але більш песимістична. Зараз зробили, я думаю, кілька кроків точно з цим призначенням. Ну, вже менше, ніж 1000. Це вже добре, так. Сапраўды спадзяемся, што гэта выйдзе нам на лепшае, што будзе большае паразуменне між беларусамі і украінцамі. Я асабіста як беларус вельмі цешуся, што з'явілася такая пасада, і цешуся, спадар Яўген, што ваша ідэі ажыццяўляюцца, і спадзяюся, што ваша першая ідэя ў першым адказе таксама як мага хутчэй уцелавіцца, як то кажуць, у жыццё. Євген Магда, директор Інституту сусветної політики з України, був з нами на сувязі, аўтар ідэі, вось менавіта спецпрадстаўніка Украіны ў справе Беларусі. І вось цяпер з'явіўся Ігор Кізім, амбасадар Украіны не ў Беларусі, але ў справе Беларусі. Вось такая сітуацыя. Я вось нагадаю для нашых гледашоў, што пасля 2020 года шэраг краінаў, у тым ліку вось Польшча, адкуль дзе цяпер наша студыя, так атрымалася, што амбасадар не можа знаходзіцца ў Менску, але ёсць чалавек, той самы, які быў амбасадарам, Артур Міхальскі быў амбасадарам у Менску, цяпер ён спецыяльны прадстаўнік вось ураду для контактаў з демократичною Білорусі. А я хотіла лише додати ось про ці 1000 кроків, тому що це справді не залежить лише від однієї людини. Це залежить від кожного з нас. І кожен ось крок з цих 1000 кроків ви також маєте пройти разом з усіма. І коли пан Євген говорив про людей, які виїхали з Білорусі, так, справді ж, не всі вони тікали від репресій, не всі вони сиділи у в'язниці, не всі вони вболівають за демократичну Білорусь. Деякі з них шукали просто кращого місця для життя. І вони, можливо, десь навіть підтримують Лукашенка, так само, як є росіяни. Всі росіяни підтримують так чи інакше Путіна. І так само є українці, які виїжджали ще з початку війни, з 2014 року, і вони все рівно підтримують дії Російської Федерації. Навіть знайомі сустракали українців, які у 22-му годі виїхали. І все одно кажуть, що їм все так однозначно, і тут живуть у Європі. Так і є. Тому я кажу, кожен з цих 1000 кроків залежить в тому числі і від вас. Вчіть дітей культурі вашої країни. Говоріть з дітьми і говоріть між собою вашою мовою. Нехай з помилками. Бережіть своє. Не можна це віддавати, бо на цьому це ваш фундамент. На цьому і вибудовується ось цей шлях. Змены пачынаюцца з галавы, змены пачынаюцца ад ідэяў, як вось кажа Евангелие ад Яна. Першае слово, на пачатку было слова. Не думайце пра тое, што слова не мае значэння, гэта вельмі мае вялікае значэнне. І акурат калі мы кажам пра нашу родную мову, я ведаю, што ва ўмовах эміграцыі можа камусьці складана. Я асабіста па сабе адчуваю, што часам нават у самой Беларусі было людзям беларускамоўным складаней, чымся ў эміграцыі, таму што вось калі ёсць нейкае атачэнне расійскамоўнае, а калі дзяржава яшчэ агрэсіўна паводзіцца супраць беларускай мовы, то сапраўды пачуваешся такой пераследаванай меншасцю, а калі выязджаеш за мяжу, пачуваешся проста звычайнай нацыянальнай меншасцю, так, дзе да цябе ставіцца з павагай, бо кожны чалавек мае правы, мае права на родную мову. І спадарства бачым, што 22 год усім, здаецца, расплюшчыў вочы, прынамсі большасці уцямных людзей, пра тое, што сапраўды тое, што на ўсход ад нас знаходзіцца гэта зло, што навязванне расійскай мовы гэта зло, што гэтая расійская мова нас прывязвае, на жаль, прывязвае нас да гэтага зла. І выйсце ёсць толькі у нашай тоеснасці, у нашай такой нацыянальнай самасведамасці. Вось Украіна ідзе гэтым шляхам ужо даўно, на дзяржаўным узроўні, цяпер змагаецца вельмі моцна супраць расійскай агрэсіі. І я думаю, што акурат тое, што украінская мова пануе ва ўкраіне ўсё ж такі на дзяржаўным узроўні, і шмат гадоў гэта было. Гэта дапамагае таксама, бо гэта падтрымлівае дух нацыі. І тое, што нас яшчэ чакае наперадзе, гэта менавіта ўмацаванне нашай нацыянальнай сведамасці, бо спадарства толькі Беларусь гэта нашае месца на гэтым свеце, а калі Беларусь не будзе, то навошта тады такая краіна? Я памятаю, вось рабіў калісь інтэрв'ю з светлай памяці паэтам Нілам Гілевічам, і ён казаў пра тое, што вось там хтосьці хоча толькі дэмакратычнай Беларусі, яшчэ якой, а для мяне важна, каб была беларуская Беларусь. Будзе беларуская Беларусь, будзе дэмакратыя, свабода, будзе годны ўзровень жыцця, і мы сапраўды будзем гаспадарамі
на сваёй зямлі. Слава Украіне! Жыве Беларусь!